Хвала Христу! Дарагія сябры, ужо некалькі гадоў нашу сям'ю наведвае Маці Божая ў вобразе Тройчы Цудоўнай. Яна прыходзіць да нас у дом з ласкай унутранага перамянення, ласкай адчування сябе дамачадцам Бога, а таксама з ласкай апостальскай руплівасці. І сёння, калі мы прымалі Марыю, мы адчулі моцнае натхненне, каб выпадковае спатканне рэгіёну Беларусь у гэтым годзе ўсё ж такі адбылося, можа ў іншым, альтэрнатыўным фармаце. Разумеем, што онлайн-фармату ніколі не замяніць цеплыні жывой сустрэчы. Сустрэчы, на якую на працягу больш чым 10 гадоў з'язджаліся сем'і з усёй Беларусі. Але разам паспрабуем прыняць з удзячнасцю Богу тое, што маем, і падзяліцца радасцю нараджэння маленькага Езуса так, як зможам. З электроннымі карткамі з малітвай адзін за аднаго, выпадковымі тэлефоннымі віншаваннямі і запісамі калядак. А таксама забаўляльнай праграмай у выглядзе душэўнай размовы з дзяленнем самымі каштоўнымі адкрыццямі, якія даў нам Бог у гэтым годзе. Запрашаем усіх вас 25 снежня ва ўрачыстасць Божага нараджэння сустрэцца разам на старонцы нашага сайта End of Buy. Таксама хочам падтрымаць добрую традыцыю апошніх аплатковых спатканняў руху End, малітву за выпадковую сям'ю на працягу года. І таму вельмі просім загадзя зарэгістравацца на галоўнай старонцы нашага сайта, каб мы змаглі падрыхтаваць электронныя карткі малітвы адзін за аднаго і віртуальнае ламанне аплаткам. Хвала Пану!